Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Я пачну, можа, крыху дзіўна, хаця у нас зараз такі палітычны эфір, но вот зараз вы бачыце, што я знаходжуся ў сваёй апошнім часам уже звыклай такой антыкаранавіруснай студыі ў самаізаляцыі, але так сталася, што праз Zoom я буду весці размову з маім госцем, які у дадзены момант знаходзіцца ў студыі. Вось такое ноу-хау: вядучы па-за студыяй, а госць у студыі. І такіх ноу-хау падчас сёлетняй выбарчай кампаніі, ну, як мінімум, ужо адна. Я нават не пра нечаканых кандыдатаў, якія выскачылі, ну, і сярод іх такія лідары нечаканасці, гэта Віктор Бабарыка і Валерый Цапкала, а пра тое, як яны пачалі збіраць свае ініцыятыўныя групы праз інтэрнэт, праз сацыяльныя сеткі, найперш праз Facebook. Яны звярнуліся да сваіх сяброў фейсбучных з заклікам записывацца праз ізноў жа такі інтэрнэт у іх ініцыятыўныя групы. І, дарэчы, гэта спрацавала. Сотні, а у выпадку з Бабарыкай тысячы людзей, такіх вось, якія, напэўна, можа быць, упершыню вырашылі у рэальнае палітычнае жыццё выйсці з віртуальных сваіх прастораў, запісаліся ў гэтыя групы. Ну, і пра тое, як сёння працуе выбарчая вот эта ўся схема, мы і пагаворым з маім госцем, а гэта вось такі неабыякавы беларус з актыўнай грамадзянскай пазіцыяй Стась Карпаў, чалавек, які, можа быць, і хацеў бы пайсці і паўдзельнічаць у выбарчай кампаніі, але сёлетнія спісы, яны такія, што нават людзі, якія сочаць за палітычным жыццём у краіне, не адразу могуць сарыентавацца, хто гэта, каго падтрымаць, якая ў яго пазіцыя, якая платформа. Такім чынам, вось паспрабуем са Стасем зарыентавацца і, можа быць, нават знайсці яму кандыдата, за якога б ён быў згодны папрацаваць. Добрый день, Стась. Да, приветики. Я разумею, что гостя у вас шмат, ведущий один, тому гости в студии, ведущий дома. Ну, в крайнем выпадку от страты мяне, конечно, краіна нічога не страціць. А минус Лукашука, это, конечно... Это лепей бы, конечно, Лукашенко, но Лукашук так само, это страшно, я лічу. Так что ты все зробіў правильно. Так, ты лепей скажи, як табе пачуваецца там у студыі аднаму, без мяне у выглядзе ўжо таким жывым? Вольненько, ты ведаеш. Я думаю, что калі у вас, то мои размовы з Боженьком будут выглядаць приблизно гэтак же само. Светлае памяшканне, я адзін, і нейкі голас вось в моей галаве, які з дакорам нешта там вяшчае і пытае, як я себя пачуваю, в прынцыпе, у новым статусе. Мне все падабаецца. Дякую табе на добрым слове. Тым не менш, Стась, я памыляюся ці не зусім, але ўсё ж таки, скажы, калі ласка, а ты ранейшых нейкіх кампаніях, папярэдніх, прэзідэнцкіх найперш, браў актыўны ўдзел у, ну, можа быць, не ініцыятыўнай групе, але там неяк там дапамагаў працы штаба якога-нибудь? Калі я быў студэнтам, это были выборы у горсовет, мы там с сябром стояли, дубели на 20-градусном морозе у пикете за Альфера от Объединенной громадянской партии, вось в районе универсама Волгоград. Пасля я раскидывал улетки, стоял у пикете за Гончариком, по подъездах там бегал. Вось, пасля я был назиральником на выборах, по-моему, в 2004 году, я думаю, на президентских. Пасля я был назиральником на выборах у парламент и ездил с Таней Короткевич по Могилёўшчыне. Вось, ну, всякие там площади я наведывал.
А, ну да, можно сказать, что я все ж таки не зусім чужы к этому працэсу чалавек, ёсць і чужэйшыя. Ну, я до таго пытаўся, што ну, ёсць людзі, якія ну, вот, вырашылі як у прорубь, як кажуць, з галавой вот, вырвацца са свайго там віртуальнага фейсбучнага доміка і паўдзельнічаць у кампаніі, адгукнуўшыся на заклік кагосьці вось з патэнцыйных кандыдатаў, а ёсць людзі, якія ўжо ведаюць, што гэта такое, з чым іх ядуць гэтыя выбары. І вось сёлета у цябе не ўзнікала думкі, а ці не пайсці мне, ці не схадзіць, ці не паўдзельнічаць, ці не запісацца ў якую-нибудь ініцыятыўную групу? Я обвестил компанию Carpool 3020, потому что я думаю, что в адрозненне ад всех іншых кандыдатаў я-то ставлю перед собой реальные мэты. 3020 год — это добрый, в принципе, такі тэрмін для того, каб крок за кроком, вось як завяшчаў наш настаўнік Андрей Дмитриев, тэорія маленькіх спраў, пафарбаваць все лавочки за першую стагодку, я думаю, мы зможем. Ну, мы же не збіраемся быць партыяй аднаднеўкай, мы збіраемся рупліва, але ну, вельмі накіравана працаваць над сваёй праграмай. Я думаю, што до 2020 года вось мы збіраем зараз безініцыятыўную групу, якую ну, па маіх падліках удзельнічаць, у якой прыблізна там 9,5 мільёнаў чалавек. Вось. Не удзельнічаць. Яны падтрымліваюць мяне, конечно. Вось гэта 9,5 мільёнаў, вось безініцыятыўная група. Я штодня праводжу безініцыяцыю людзей. По-моему, все добра. У нас сфарміраваны ўжо безініцыятыўны кабінет, куды ўваходзіць шмат вядомых людзей, там і Осуп, там Юлія Лішкевіч, Батуеў, там у нас есть Юрась Уско, музыкант, які узначальвае міністэрства перабывання ў паветры. Ну, у нас як бы полностью каманда сфарміравана, мы готовы браць уладу. І ну, гэта будзе не горш, чым тое, што адбываецца зараз, прынамсі весялей, я думаю. Вось, так што... Ну, але ўладу вы гатовыя браць ну, не раней, чым у 2020 годзе. Мы гатовы нерашуча браць уладу, да. Да, нерашуча браць у 2020 годзе. Але уявім сабе такую сітуацыю, што вот я ўсё ж таки зараз угаварыў цябе, ну, 20 год, там, калі будзе Карпаў ужо там на прэзідэнта ісці, 2020 год. А вось зараз пакуль, ну так, яшчэ раз парэпетаваць і паўдзельнічаць у якасці там нейкага шараговага ці не шараговага чальца каманды аднаго з кандыдатаў. І ты пагадзіўся. І зараз мы з табой сядзім і выбіраем, а да каго ж ўсё ж такі падацца. Ці от для пачатку, а ведаеш, колькі ўвогуле чалавек падалі спісы на рэгістрацыю сваіх ініцыятыўных груп сёлета? Ты вось як маёй школе мне дапамагаеш, калі мы здавалі выпускныя іспыты, там хадзіла настаўніца, такая, я ж тебе казала, там, што рабіць. Я ж у тебя запытаў перад эфірам, колькі, ты мне назваў лічбу, 55, да, по-моему? Ну вось, да, цяпер я ведаю. Могу касіць падразумнага, але не хочу. До того, як ты прыйшоў у студыю, ты нават не ведаў, колькі іх там зарэгістравала. Ну, я думаю, я чуў, што там было плюс 50. Яны же у нас, вось весна ўсё яшчэ, у нас яны пупышкаваннем размнажаюцца, так што, ну, нормально, да, 55, а можа быць, пакуль мы з табой размаўляем, будзе 57. Можа быць, хто-небудзь з кандыдатаў народзіць яшчэ якога-нибудь маленькага, жвавенькага кандыдаціка за гэты час. Ну, чаму не? Не, ўжо позна, ўжо толькі адмаўляюць у рэгістрацыі, а ні ў якім выпадку не прымаюць на рэгістрацыю дакументы ад новых патэнцыйных жадаючых. Памылкова, я лічу, як заўсёды, ўсё, што робіць наш ЦИК, это памылкова. Добра, ўсё ж такі скажы, з тых, вот, якія там зарэгістраваліся, якія ўжо раней казалі, што яны пойдуць, будуць спрабаваць, будуць там звяргаць рэжым, на чыім баку твае сімпатыі? Ой, у меня ж як заўсёды такая складаная сітуацыя. Ну вось, допустим, я добра ведаю Андрея Дмитриева, там летні з дзяцінства, груба кажучы. Таму я пра яго ведаю, ну, болей за ўсіх астатніх кандыдатаў разам взятых. Я ведаю болей пра яго, чаму я б за яго мог прагаласаваць. Я ведаю пра яго болей за іншых, чаму б я не стаў за яго галасаваць. Да? Ну, безумоўна, калі б я там шчыльна дачыняўся, там, не ведаю, з Ціхановічам, там, Бабарыкам, там,
Губаревичам якім-небудзь там, я не ведаю яшчэ, я бы таксама меў бы больш поўную карціну ў сваёй галаве, што гэта за людзі, да. Ну вось пра Андрэя я ведаю дастаткова, нават больш, чым трэба, да. Людзі не павінны добра ведаць людзей, за якіх яны галасуюць. Вось. Я на папярэдніх выбарах там, допустим, я ведаў шмат чаго пра Таню Караткевіч, таму што я проста яе ведаю, да. Вось зараз у нас вельмі складаная сітуацыя. З аднаго боку, конечно, я з цікавасцю назіраю з'яўленне вось гэтых новых статусных дзядзенек, якія вось з'явіліся на нашым даляглядзе. І я бачу некаторую розніцу. Я вось думаю, все ж такі людзі, якія несуць на сабе вось налёт гэтага цяжкога кабінетнага пылу буйных функцыянераў, яны все ж такі так, конечно, выглядаюць важка, важна. І калі паглядзець, допустим, на таго ж самага Бабарыку, вось як ён выступае, да, і паглядзець, як паводзяць сябе тыя людзі, якія удзельнічалі ў праймерыз ад апазіцыі, ты, конечно, разумееш, што да, вось тут чалавек, да, сапраўды ён гатовы ўзяць тую ўладу у тым яе знешнім выглядзе, у якім яна ў нас ёсць зараз. Вось ён можа правесці нарады, адчытаць, паставіць задачу, там, і так далей. А вось тыя людзі, якія, там, я не ведаю, Кавалькова, там, допустим, Свярынец, вось гэты ідэйныя, неблагія, а можа і вельмі добрыя нават людзі, яны все ж такі выглядаюць, як гэта не сумна прызнаваць, па-дылетантску для той ношы, які яны хочуць на сябе ўзяць чыста эстэтычна. Таму што яны такая, все ж такі такая самадзейнасць, якая не столькі пра выбары, колькі пра нагадванне электарату, пра тое, што ў нас ёсць апазіцыя, апазіцыя гэта мужныя людзі з правільным светапоглядам. Вось. Але не зусім пра той шанец кіраваць краінай, які нібыта у гэтых людзей ёсць. Яны, як бы, мне падаецца, можа быць, гэта непрыгожа гучыць, все ж такі не па сілёнках несці вось гэтую ношу ім, да. Добра, вот будзем лічыць, што гэта былі твае такія уводзіны ў палітычную кампанію 2020 года, а зараз канкрэтна. Вот я паклаў перад сабой, да прыкладу, спіс самых такіх, можа быць, VIP-прэтэндэнтаў на кандыдатаў у прэзідэнты, і тыркаю пальцам, і кажу: Дмітрыеў, Карпаў, давай ты пойдзеш да Дмітрыева ў каманду і будзеш на яго працаваць. І вот твои аргументы за ці супраць такога удзелу. Глядзі, тут же я чалавек, які я вельмі не люблю хлусіць, я пастаянна знаходжуся сам з сабой у стане нейкіх унутраных дыялогаў. Я сам перад сабой абсалютна шчыры. Я бы не пайшоў вось бегаць, там, угаварваць ні за аднаго з кандыдатаў. Не таму, што я на ўзроўні ідэйным магу табе патлумачыць чаму. Я просто ведаю, што мне страшна леніва, што я буду баластам любой камандзе. Але калі ўявіць сабе, што ў мяне была бы ўнутраная патэнцыя, ўнутранае жаданне удзельнічаць, я бы ведаў, што ў мяне атрымаецца там насіцца, там з паперкамі збіраць там подпісы, угаварваць там і так далей, то за Андрея, мне падаецца, я бы, можа быць, схадзіў бы гадоў 10 таму папрацаваць, таму што ён быў энергічней. Мне падаецца, што зараз, можа быць, яму будзе непрыемна, дакладна, напэўна, будзе не вельмі прыемна это пачуць, мне падаецца, што ён крыху растрэніраваны. Таму што ён свядомы ці несвядомы, ён выбраў для сябе нейкую камфортную такую ролю, дастаткова бяспечную ролю бяспечнай апазіцыі беларускай і займаецца, в прынцыпе, дастаткова бяспечнымі справамі. А ў аўтарытарнай краіне нельга быць палітыкам, знаходзячыся ў бяспецы і займацца
прынцыпе, тымі справамі, якімі павінны быў займацца, там, я не ведаю, які-небудзь, ну, функцыянер жыллёва-камунальнай гаспадаркі, там, да. Вось, таму мне падаецца, што як рашучы энергічны палітык, які ў умовах дыктатуры будзе збірацца браць уладу і праводзіць рэформы, улічваючы ўсе магчымыя там супраціўленні, вось, асяродку, які яму будуць аказаны, мне падаецца, што ён ужо растрэніраваўся. Яму трэба неяк узварушыцца, узбадзёрыцца, вось, там, зрабіць зарядачку і, ну, з'явіцца на выбарах, на новых, может быть, 25-го года нейкім больш абноўленым чалавекам, які дакладна будзе ведаць і гарэць вось гэтым жаданнем браць уладу ў свае рукі. Может, яго доўгатэрміновы план там, я не ведаю. Зразумела. Так, вось парада Андрею Дмитриеву на 2025 год. Обнулиться и огню в вочы дадать, тады, может быть, Стась Карпов и пойдзе за тебе поголосовать. Да, таму што вось гэтых прэтэнзій сярэднестатыстычна беларускіх апазіцыйных да Дмитриева, як там да запраданца, які там всіх здаў, які ў КДБ сказаў там тое, што ён не павінен быў з іх пункту гледжання казаць, у мяне ніколі не было. Я у тысячы спрэчак, якіх я ўдзельнічаю, размовах, я так і не пачуў ні разу, што ў гэтым было страшнага. І нават вельмі смешна, калі наша Ніва там посціць фотку Дмітріева чарговую як кандыдата і вось посціць яго фотаздымак з КДБ. Гэта такі, ну, беларускі нацыяналістычны мемасік, які, ну, для сваіх, які лічыцца, што не трэба нікому тлумачыць. А мне б цікава было ад каго-небудзь хаця б пачуць, ну, уцямна, што такого страшнага было зроблена ў 2010 годзе. Ну вось, да, у мяне ўсё. Добра, з гэтым разабраліся. Слухай, Олег Гайдукевич, ну вот паглядзі, такі жвавенькі, так актыўна бегае, агонь у вачах гарыць, абяцае дэпутат, зноў жа такі, нібыта кіраваць можа, мае вопыт кіравання фрунзенскім РУС, вот чаму за яго не пайсці? Ну, у нас наогул на працягу ўсёй незалежнай гісторыі Беларусі цень незримо маячыць Жириновскага, да, там за плечамі там некаторых функцыянераў там і ад Цапкалы там якраз да Гайдукевіча. І я хочу сказаць, што паколькі Жириновскі гэта такі Мусаліні, ну гэта пародыя на Мусаліні, натуральна, то хто бачыў ягоныя прамовы, вось гэтыя вось надзьмуванне шчок, там гэтыя спазмірванне там всімі цягліцамі твару, там, ну вось гэта, да. Гэта Жириновскі, ён же Мусаліні. А наш Гайдукевич гэта некая такая пародыя на пародыю. Ну, то бок это пародыя на пародыю, я не ведаю. Ну, все, што я чуў, што ён кажа, я б яго ўзяў замест Юрасяўскага ў Міністэрства перабывання ў паветры, конечно, таму што у сваё. Вось, таму што мне падаецца, што вось у гэтым ён значна прафесіянальны. Ну, у любым выпадку ні ён, ні я, ніхто не верыць у тое, што ён калі-небудзь будзе прэзідэнтам, мы не ўпэўнены, што яму гэта трэба, і на наступны дзень, не дай Бог, калі можна нафантазіраваць сабе такую сітуацыю, прачнецца, я не ведаю, што я просто, ну, гэта сюжэт для такога фарсу. Уявіць сабе, вось Гайдукевич праснуўся, ён прэзідэнт Рэспублікі Беларусь, а ён на працягу всей падрыхтоўкі да прэзідэнцтва ён мазаічна, броўнаўску, там выпадкова і рандомна мяняў свае меркаванні ў залежнасці ад генеральнай лініі партыі. І мне проста цікава, калі яму будуць задаваць пытанне, ну што ж нам рабіць, скажыце, калі ласка. І вось тут ён просто, ну, да ладно, но это смешно, конечно. Добра, быць удзельнікам пародыі на пародыю Карпаў таксама не хоча. Добра, ну, Канапацкая. Ну вот чым табе не кандыдат? Такая жанчына, видная, актыўная, з формамі. Чаму б не папрацаваць на яе? Ну, у меня есть моя каханая жанчына з формамі. Я думаю, што з пункту гледжання, калі ж трэба працаваць на якую-небудзь жанчыну, там, да, удзяляць ёй шмат часу, то у меня есть больш вартая кандыдатура для гэтага. Так. Хто такой? Як пад абцасніку, я табе магу сказаць, што лепей і бяспечней для здароўя, і для бяспечнай будучыні быць пад абцаснікам адной жанчыны больш не трэба, в прынцыпе. Да. Вось. Ну, я не ведаю,
я не ведаю канапацкая. Напэўна, я думаю, што можа быць яна вельмі разумная і можа быць яна вельмі ідэйная, рашучая там і так далей. Просто ёсць, ну, з пункту гледжання, ну, калі я параўноўваць па нейкіх крытэрыях там з іншымі кандыдатамі, то ёсць кандыдаты, якія выйграюць па кожным гэтым крытэрыі. Ну і наогул мне эстэтычна партыя ЦИС як бы не вельмі блізкая. Ёй ніхто і не патрэбны, мне падаецца. Я зразумеў. Ты спалохаўся жонкі, і поэтому... ці яна табе... Не, я маю на ўвазе, што ёй ніхто не патрэбны у тым плане, што яна такая, ну, самазасяроджаная фігура, мне падаецца, палітычная. Вось. І я не ўпэўнены, што яна вельмі сапраўды хоча быць прэзідэнтам. Магчыма, у яе ёсць палітычныя амбіцыі, але яна займаецца сваім як бы брэндам, сваім іміджам, і мне падаецца, што па вялікім рахунку з пасадай прэзідэнта ў доўгатэрміновай асаблівай перспектыве ён не сильно перасякаецца. Добра, называю просто прозвішча. Тут мы разабраліся. Жонка забараніла больш у камандах жаночых прэтэндэнтаў удзельнічаць Стасю. Таму Чэрачань. Все, что я про его ведаю, это то, что он недавно там сидел за столиком со стягом России и казал, что ну, а что такого? Чувак так само вот в кабинет, к которому належить. Вот у яго тут стаяў сцяжок. Я просто, калі б я браў яго інтэрв'ю, я б запытаў, калі б у чувака там пакет з саматыкамі стаяў, ён бы таксама іх не прыбраў са стола, допустим. Ну, в принципе, больш пытанняў у меня да яго і не было б, гэта было вельмі кароткае інтэрв'ю з аднаго боку, а з іншага боку, да і ведаць я пра яго асабліва нічого не хочу больш. Так, значит, стяжок российский вот отбил охоту. Ну, конечно, коли есть кандидаты без российских стяжков, нафига мне кандидат с российским стяжком? Ну, хай он обвешается стяжками всіх своих функционерах, у яких он арендуе кабинеты. Вось, спадзяюся убачыць калі-небудзь, які он ну да, вось моему месту в секс-шопе предоставить для того, каб там проводить агитацию. Ну да, это было б весело, по крайней мере. Ну, принципе. На початку размовы ты узгадываў такого кандидата, такого мажнага чалавека, сур'ёзнага, як былы старшыня правлення Белгазпромбанка Віктор Бабарыка. Ну, глядзі, 10 тысяч чалавек запісалася толькі праз сацыяльныя сеткі ў яго ініцыятыўную групу. Ну, здавалася б, такі годны кандыдат і сур'ёзны прэтэндэнт на пасаду прэзідэнта. Можа быць, да яго пакуль не позна прыбіцца. Вось Бабарыка на самой справе гэта цікавы кандыдат у тым плане, што ну, па-першае, да, натуральна, ён як бы з майго пункту гледжання вось да ўлады падрыхтаваны, да, сапраўды. З іншага боку, я разумею, што вось няма прарока, да, у маёй чыне, таму што вось я бачу, калі б можна было склеіць нейкага такога вось склеіць нейкі такі адзін арганізм з некалькіх кандыдатаў, то безумоўна ад Бабарыкі было б чаго адчыкрыжыць там, да, адкрамсаць. Вось. Я вось глядзеў яго інтэрв'ю, у тым ліку ў тваёй праграме, да, і глядзеў з ім ток на нашай ніве. І больш таго, што ён кажа, мне зразумела, і мне нават, я б сказаў, падабаецца. Адзіная праблема заключаецца ў тым, што відавочна, што ў гэтага кандыдата, як і ў многіх новых кандыдатаў, якія прыходзяць найперш з эканамічнай павесткай, у іх не было вопыта размовы з вось гэтымі страшнымі пачварнымі нацыяналістамі, вось тыпу мяне, да, ці цябе. Вось. І тое, што для іх вельмі вялікая колькасць рэчаў, якія тычацца нацыянальнага кампанента, не прагаворана, не ўсвядомлена гэтая частка, як вельмі важная для Беларусі, прынамсі, у тым выглядзе, у якім Беларусь існуе зараз. Таму што, магчыма, там, праз 30 гадоў, калі б мы там дамовіліся пра нацыянальную ідэнтычнасць нашу, пра нацыянальную ідэю, якую ты ўсё шукаеш скруплёзна, вось, то ну, наш кандыдат мог быць проста эканамістам, якога відавочна нацыяналістычная павестка ну, не надта турбуе. Але зараз, на жаль, гэтага быць не можа. І вось, калі я слухаю Бабарыку, і калі я слухаю пра тое, як ён не разумее, за што змагаўся Каліноўскі, калі ён не разумее,
што той факт, што Беларусь цяпер называецца не Літва, ніяк не адмаўляе наяўнасць беларускага этнаса, беларускага народа са сваёй традыцыяй, са сваім правам. Вось гэта сумна. Вось. І я не ўпэўнены, што на пасадзе прэзідэнта Беларусі у яго будзе шмат часу для таго, каб вось гэтыя прабелы напаўняць. То бок, натуральна, ён прафесійны чалавек, натуральна, ён беларус. Натуральна, ён, окей, не натуральна, але мне падаецца, што ён максімальна шчыры. І калі ён дае інтэрв'ю і кажа вось гэтыя спрэчныя рэчы, для мяне гэта з таго боку крыўнавата крыху, з іншага боку паказвае пра тое, што чалавек не гатовы займацца тым, чаго чакаюць беларусы ад любога палітыка са старта. Гэта вось тое, што іх будзе ім трэндзіць там просто, не сыходзячы з месца, пра іх выбітную духоўнасць і пра іх бліскучае будучыне і пра іх правы там на вільню, я не ведаю. Да, то есть чалавек, мне падабаецца тым, што ён, прынамсі, шчыры. Ці ён настолькі добры актор, што я не адчуваю ў ім нейкага падвоенага дна, але гэта мяне задавальняе таксама. Вось такі актор на пасадзе прэзідэнта Беларусі. Ён, таму, калі падводзіць рысачку, то мне ён падабаецца як чалавек, які шмат чаго дабіўся, і, безумоўна, як чалавек, які падрыхтаваны да ўлады, таму што ён пераходзіць да дастаткова сур'ёзнай пасады, да, на пасаду кандыдата ў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Але мне крыўдна, што на працягу свайго немалога ўзросту ён, відавочна, не даваў сабе намаганняў азнаёміцца з таго, чым дыхаюць і якая сістэма каштоўнасцяў у галовах той самай актыўнай часткі грамадства, з якой яму, як прэзідэнту Рэспублікі Беларусь, прыйдзецца працаваць, то бок з нацыяналістамі. Вось. А вот глядзі, ён табе падабаецца, ёсць пэўныя хібы, але будучы, скажем так, у камандзе, у штабе гэтага кандыдата, у цябе ж больш магчымасцей было б, да прыкладу, там, паміж справамі, раз яму так кніжачку якую-нибудь там по гісторыі Беларусі падсунуць, там, спадар Віктор, а пачытайце, вам будзе карысна для падрыхтоўкі да інтэрв'ю з Лукашуком, да прыклад. А вот эту кніжачку Орлова, там паглядзіце, там, скажем, «Моя айчына», а вот гэта вот. І глядзіш так к канцу выбарчай кампаніі, дзякуючы... Стаць Карпаў Макіявеллі, да. Взяць себе падвойнае прозвішча, напісаць які-небудзь метадычку там государю, да. Сутнасць тым, што я не бачу сябе чалавекам, які там тусуецца, ходзіць за якімсьці ценем і вось увесь час там дёргае ці-кратае там чалавека за рукаўчык і кажа, звярніце на мяне ўвагу, у мяне для вас ёсць пару разумных думак. Я просто не бачу сябе ў такой функцыі, і акрамя таго, я не ведаю, як бы на гэта рэагаваў Бабарыка, допустим, але я бачу, што вось у Лукашэнкі ёсць шэраг небезнадзейных яўна людзей, якія інтэлектуальныя, ментальна, там, псіхалагічна, якія відавочна падсоўваюць увесь час Александру Григорьевичу нейкія кніжачкі. Таму што я, допустим, по-моему, неблага умею считывать, калі чалавек кажа пра вынік сваіх унутраных дыалогаў, да? Вось расказвае пра тое, да чаго ён дайшоў. А ёсць шэраг таких параметраў, па якіх можна считывать, калі чалавек пераказвае пераказанае. То бок я вось бачу, калі ён там размаўляе пра каранавірус ці там пра БНР, вось ён спрашчае спрошчанае, то бок міма яго там бег нейкі рэферэнт, ён яму там: Вася, там, ну-ка раскажы мне, калі ласка, што мы думаем на ўзроўні дзяржавы пра Беларускую Народную Рэспубліку. То яму такі: з аднаго боку, з іншага, там вось там эти немцы, рускія, карацей, вось так. І ён выходзіць і прыблізна тое самае, толькі яшчэ больш спрошчаным выглядзе пераказвае. Вось гэтыя все разумныя людзі, якія ім штось там спрашчаюць, каб укласці яму спінны мозг, мінуючы галаўны нейкую карысную інфармацыю, яны яму не надта дапамагаюць. І нам такім чынам, транзітам таксама не дапамагаюць. Вось, і я падазраю, што у выпадку з любым дарослым чалавекам все гэтыя канспектыўныя веды не перажытыя, не адчутыя, не прынятыя блізка да сэрца, як плён унутраных перажыванняў,
вось гэта не дасць ніякага эфекту. Я думаю, што чалавек павінен ці палюбіць гэта сам, ці не варта яго турбаваць і не варта за яго тады галасаваць, можа быць. Добра, у нас засталося не так шмат таких самых таких віп-кандыдатаў, тым не менш, вот узгадваючы твае словы про тое, што ты і па плошчах розных у свой час пабегаў, ну тады б здавалася, Статкевич і яго 30 сяброў Оўшына, ну 30 кандыдатаў Статкевича, якія, правда, зараз все сыпятся под ударами Лидии Михайловны Ярмошиной, ну вот твой кандыдат. Ну, па-першае, я думаю, што паплечнікі бы падыходзілі ў колькасці 12 штук лепш свярынцу, я думаю. Все ж такі мець вакол сябе атачэнне з апосталаў, гэта тое, што вось паважаны Павел павінен быў бы прад'явіць нашай палітычнай сцэне. Што тычыцца Статкевіча, то гэта маё галоўнае разачараванне і боль, расчараванне і боль апошніх гадоў, таму што я за яго галасаваў у 10-м годзе, моя жонка за яго галасавала, мы былі на плошчы, і што самае важнае, мы былі у той момант, калі на калектарнай ўсіх паклалі галавой у снег, мы ішлі тады ад офіса «Гаварі праўду» разам з ім. Вось. І калі яго пасадзілі, і я яму, страшно сказать, нават верш прысвяціў, чаго са мной практычна ніколі не здараецца. Я маме прысвяціў, можа, там пару вершаў за сваё жыццё, асабліва ў дзіцячым узросце, а тут цэлым вось Статкевіч, нейкі чужы дзядзька. Вось. І мы вельмі чакалі, калі ён вернецца, і вось калі яго выпусцілі, мы прыехалі, мы яго чакалі, мы яго здымалі, мы яго віншавалі. І я спадзяваўся, што гэты чалавек, выкарыстоўваючы той капітал даверу, вось гэтая раса пакутніцтва, якая на яго выпала, яна зможа сцячы кропелькамі і напоўніць сабой нейкі стаканчык там. Вось, а замест гэтага спадар Статкевич пачаў хадзіць па рэдакцыях, скардзіцца, вось на былых паплечнікаў, і вось наконт гэтай курапацкай тэмы ён неяк так нервова ўвесь час рэагаваў і казаў пра тое, што тыя, хто збіраюцца там на курапатах у ночы расстраляных паэтаў, допустим, яны неяк не так перажываюць, не так пратэстуюць. І я, карацей кажучы, ну я магу, конечно, яшчэ пару хвілін пасядзець расказваць, но я думаю, што мной сказанага дастаткова, каб зразумець, вось чаму тое, што я называецца расчараваннем. Вось так. Добра, тады на заканчэнне я прытрымаў, ну, апошні козыр, можна так сказаць, гэта, ну, такія парэшткі, тое, што засталося ад праймерыз. 3-1 такі кандыдат Козлоў, Кавалькова, Губарэвіч. Яны і зараз вот разам нібыта ідуць, працягваюць ісці, чаму не далучыцца да этой 3-1 калоны? Таму што менавіта з'яўленне вось новых кандыдатаў, назовем іх, умоўна разделім іх па мяжы, ёсць што губляць. І вось калі з'явіліся кандыдаты з бэкграўндам вось кіраўнічым, з нейкімі назапашанымі грошамі, на якія можна было б бяспечна жыць да канца жыцця, вось яны вырашылі гэтым всім рызыкнуць. Вось гэтыя новыя людзі, якія з'явіліся, яны прымусілі задумацца мяне, прынамсі, вось над відавочнасцю розніцы паміж сур'ёзным і несур'ёзным. То бок, да таго моманту, пакуль мы сур'ёзна разумелі, што ні выбараў, ні па вялікім рахунку новых твараў, ні кандыдатаў, ні перспектываў у нас няма, мы маглі абмяркоўваць за немагчымасцю нічога не абмяркоўваць, маглі абмяркоўваць проста нейкіх добрых людзей з добрымі намерамі, бесспрэчна, якія сёлета называюцца кандыдатамі на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Але калі з'явіліся людзі, чые амбіцыі параўнальна мы можам назваць, ну, як бы
больш сур'ёзнымі і чые магчымасці мы можам назваць прасцей рэалізуемымі для дасягнення вось мэты, да, стаць прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь, то мы разумеем, што все ж таки вось гэты праймерыц, ну гэта была вось спевы ў антракце. Ну гэта, ну пакуль як бы гость спазняецца ў студыю, давайте мы просто пра што-небудзь з кім-небудзь паговорым. Вось. І гэта не было так відавочна, пакуль не было з чым параўноўваць. Но калі з'яўляюцца больш сур'ёзныя кандыдаты, новыя, больш амбітныя, больш такія упэўненыя в сабе, ну просто новыя для пачатку, да? То ну яшчэ акрамя таго мы, конечно, разумеем, што яны лепей прадаюцца, гэтыя новыя кандыдаты, да? Потому што ты кажаш, слухай, ну тут чалавек, допустим, ён старшыня былы банка здаровага. Ну, гэта ж, да, фігура, ты можаш любога вось так на вуліцы выхапіць, за руку схапіць, сказаць, ну, пагадзіся, што гэта так сур'ёзней выглядае, да? Таму што калі там недавно ж Павел Севярынец у гэтым удзельнічаў, вось прыходзіць Павел Севярынец, кажа, я, па сутнасці, калі спрашчаць, кажа, я збіраўся стаць прэзідэнтам Беларусі, таму што ў мяне нічога няма. Ну, калі там, вось як мы на уроках матэматыкі выкрэслівалі і скарачалі, то, па сутнасці, з усяго, што ён нагаварыў, можна злепіць вось такую канструкцыю. У мяне нічога няма асабліва, і мне няма чаго купляць, акрамя кайданоў, але я хорошы, я веру, што Беларусь будзе жыць добра, ну, вось я магу вам прапанаваць сваю кандыдатуру. У яго нічога няма, таму ён, як бы, ну, чаму б яго не выбраць. А тут прыходзіць чалавек, у якога ўсё было, які ўсё вось паклаў на алтарь вось сваёй ідэі, свайму вось гэтаму будучаму статусу. Ну, блин, ну гэта неяк сур'ёзней выглядае. Ну і акрамя таго, уявіце сабе, што вось прыйшоў заўтрашні дзень, мы прачнуліся ўсе, і хтосьці з кандыдатаў перамог, і гэты кандыдат, на шчасце, не той, якога мы бачым апошнія там 25 гадоў. І вы разумееце, што вось раніцай прачнулася там Кавалькова, ці раніцай прачнуўся Губаревіч, ці раніцай прачнуўся Севярынец ці Казлоў, там, ну і вось гэтыя людзі, яны таксама раніцай прачнуцца, падумаць, што ім рабіць, куды яны пойдуць, каго яны будуць хапаць за каўнер, што яны будуць перабудоўваць, куды яны паедуць, з кім яны будуць дамаўляцца. Севярынец наўрад ці будзе гатовы там стаяць там перад Пуцінам, там выпіць ужо ніжнюю губу, казаць, дай грошай, там, ну і наогул не ліквідуй нашу дзяржаўнасць. Там. Ну, крацей, калі мы ўявім сабе заўтрашні дзень, першы дзень новага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, мы разумеем, што ёсць людзі, якія арганічна бы выглядалі ў гэтым першым дні новага этапу. А ёсць людзі, якія, ну, назовем гэта так, трывожна выглядалі б на гэтым месцы. Вось так, у гэтай ролі. Вось так вот, нікога не выбраўшы, і разыходзімся з нашага эфіра, так што будзем разам са Стасем Карпавым назіраць за прэзідэнцкай гонкай звонку, а не з шэрагаў каманды якога-небудзь з прэтэндэнтаў на пасаду прэзідэнта. Дзякуй вялікі, Стась Карпаў. Пакуль голас Лукашука. Шчасліва. Шчасліва.